Апошні звонок пачулі, экзамены здалі. Цяпер пора развітацца са школай. Мы пабывалі на знакавым мерапрыемстве, якое прайшло ў раённым доме культуры для выпускнікоў сярэдняй школы нумар 4 горада Шклова. Уражаннямі дзелімся з вамі. У гэтым годзе ў сярэдняй школе нумар 4 горада Шклова 2 выпускных класа. У новае жыццё уступаюць 39 юнакоў і дзяўчат. Прайшоў апошні звонок і школьныя экзамены. Наперадзе ЦТ і паступленне ў вышэйшыя навучальныя установы. Прыемны антракт, выпускны вечар, які по традиции прошел у районном доме культуры. Мы долго сомневались, быть празднику, не быть, рассматривали разные варианты, но прежде всего решили, что, конечно, оставить детей без праздника мы не имеем права морального даже, и поэтому долго сомневались в выборе праздника, то есть где его проводить, либо в школьных стенах, либо это будет на улице в качестве линейки. Но, тем не менее, потом общими усилиями, тут и родители подключились к решению данной проблемы, решили, что традиционно в Доме культуры, чтобы это было красиво, чтобы это было запоминающееся. Лицо этого выпуска, наверное, это олимпиадники, это спортсмены, это просто добрые дети, которые, всегда готовы прийти на помощь друг другу. Усяго ў Шклоўскім раёне сёлета 155 выпускнікоў атрымалі атэстаты аб сярэдняй адукацыі, прычым 5 з якіх асобага ўзору. Залатымі медалістамі адзначылася і сярэдняя школа нумар 4. Ксения Семенова якраз і ёсць адна з зорачак. Школа, я считаю, это 11 лет счастья, потому что каждый день ты встречаешься со своими одноклассниками, вы по несколько часов проводите вместе, это улыбки. Иногда бывали, конечно, слезы, но больше было счастливых моментов. На урачыстым мерапрыемстве павіншавалі выпускнікоў начальнік аддзела па адукацыі Сергей Грыцкоў і начальнік аддзела ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі райвыканкама Любоў Савельева, якая адзначыла моладзевых актывістаў з ліку навучэнцаў падзячнымі лістамі аддзела і падарункамі. Выпускны вечар стаў сапраўдным святам прыгажосці ў стылі прэміі «Оскар». Па законе жанру на вечары ў розных намінацыях пераможцамі сталі любімыя настаўнікі. Але так як прэмія несапраўдная, намінацыі аказаліся з гумарам. Настаўнікі атрымалі яскравыя тытулы, напрыклад, уладар масы, каралева інтэгралаў і лагарыфмаў, міс і містер Гугл. І гэта вельмі парадавала ўвесь зал. Выпускны прайшоў на адным дыханні. Было ўсё і вясёлыя ўспаміны пра незабыўныя школьныя гады, і ноткі суму ад раставання з лепшымі сябрамі і настаўнікамі, школай, што стала за 11 гадоў роднай. Наперадзе цэнтралізаванае тэставанне, выбар сваёй жыццёвай дарогі, і мы жадаем нашым выпускнікам поспеху ва ўсім.